Вітаем вас, сябры! Сёння нядзеля, і значыць у эфіры Беларусь-3 зноў наш нацыянальны музычны марафон. Хіт-парад 100 песень для Беларусі. Рыхтуйцеся, сёння вас чакае мноства сюрпрызаў. У хіт-парадзе адбыліся неверагодныя перастановы. І мы, Ольга Садзюк І Кірыл Ермакоў, хутка пачнем падводзіць вынікі, а вы не забывайце пра наш сайт 3беларусь.бай. Менавіта там вы і толькі вы вырашайце лёс кожнай песні. Ну што, распачнем, а вы слухайце і галасуйце. І вось яна, першая нечаканасць. Сёння хіт-парад пакідае песня, якая хоць і гучыць на замежнай мове, але ж стала народнай для ўсіх беларусаў. Тут можна сказаць толькі адно – наеліся. Сябры, пэўна, вы вырашылі сесці на дыету, раз адмовіліся ад чызкейка. Ад нас з Кірылам развітальны танец. I don't wanna be your boy. I don't wanna be your toy. I don't wanna be your boy, baby. На мінулым тыдні мы віншавалі Жанет з тым, што яна адарвалася ад апошняга месца хіт-парада. Здаецца, рана радаваліся. Больш не будзем каркаць. Хто вас ведае, як вы далей будзеце галасаваць? У Жанет зноў 14-е месца. Слухаем. Молодой мне, кого мне любить?
Далей у хіт-парадзе 3 хвілінкі вясны ў восеньскім сезоне. Анамальную прыродную змену прапануе нам Крысціна Святлічная. 13-е месца, канешне, не самае шчаслівае, і тым больш Крысціне патрэбны вашы галасы. Сад так гарна цвіў, там салавейка шабятаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Дадому я прасілася, а ён мяне не адпускаў. Казала я, милый твоя, зерни зара ўжо узышла. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была. Прачнецца мамонька моя, будзе пытаць, і дзе была. Не аб тым рэч, дзе ты гуляла цэлу ноч. Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Чаму расплецена коса, а на вачах блішчыць сляза? Коса расплецена тому, яе подруга распляла, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася, а на вачах блішчыць сляза. Бо з милым я прощалася. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Дадому я ішла одна, а ён другую проважаў. Вишневый сад так гарно цвіў, там соловейка шабятаў. Додому я ішла одна, а ён другую проважав. Oh yeah, oh yeah, Яшчэ адна песня пра няпростую жаночую долю. На 12-м месцы Дарыя задаецца рытарычным пытаннем: а што, маменька, рабіць? Як што рабіць? Канешне, галасаваць за Дарыю на сайце 3belarus.by. Дарэчы, пад гэтую песню мы з Оляй яшчэ не танчылі. А што, маменька, рабіць? Кіну миленькі любіць. Ідзі, доня, да гаю, шукай зеллю разную. Я да гаю не дайшла, а ўжо зелейка знайшла. Выкапала караня з-пад бела
только меня. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Вымыла на раце, высушила на руце, приставила до печи. Ты сказала 3 речі: кипі, кипі, каранець, покуль прийде молодець. Я ще корень не вкипів, а вже барин приляців. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебе зачарую. Не чаруй же ты меня, очаруй моего коня, очаруй моего коня, будешь милая моя. Я не умею чаровать, только умеет моя мать, только умеет моя мать к себе хлопцев засыпать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Ай-яй-яй-яй-яй, я тебя зачарую. Як звичайно кажуть, дэбютантам шанцуе. І гледзячы на гурт «Хурма», мы пераконваемся ў тым, што гэта праўда. Хлопцы толькі з'явіліся ў хіт-парадзе, і вось яны 11-тыя. Што будзе далей, вырашаць вам, а зараз слухаем. Не женился, была гора, ой-ой-ой, а женился, стала горой, ой, боже мой. Ani ложки, ani миски, ой-ой-ой, повесили 2 колыски, ой, боже мой. Моя жонка захворела, ты день печи не полила, дал я жонце 3 копейки, капна была соль. Ой-ой-ой, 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 капна была соль. Ой-ой-ой, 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 капна была соль. Жонка соли не купила, ой-ой-ой, на базаре заблудила, ой, боже мой. А ти жонку мне шукати, ой-ой-ой, а ти де тогда глядати, ой, боже мой. Моя жонка захворела, ты день печи не полила, дал я жонце 3 копейки, капна была соль. Ой-ой-ой, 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 капна была соль. Ой-ой-ой, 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 капна была соль.
Далей у хіт-парадзе яшчэ адна нечаканасць і не надта прыемная асабіста для мяне. Ведаеце, 6-е месца хіт-парада мяне цешыла неяк больш, чым 10-е. Сябры, можа, вернем усё як было? Свети, сонейка, кап нам было тепленько. Ой, да, рей, ой, да, рей. Под хатою сидячи, лусту хлеба держачи. Ой, да, рей, ой, да, рей. Каля наших хлябаров, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Каля наших хлябаров, робит солнце поворот. Ой, люли, да, люли, ой, люли, да, люли. Яєчки качаючи, пісеньки співаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Мостім кладочку, кличем всіх у хаточку. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Каля наших хлябаров, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Каля наших хлябаров, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Песеньки співаючи, свято зустракаючи. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Святі, сонейка, кап нам было тепленько. Ой, да, люлі, ой, да, люлі. Каля наших хлябаров, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Каля наших хлябаров, робить сонце поворот. Ой, люлі, да, люлі, ой, люлі, да, люлі. Каларытную народную песню «А ў лесе» добра ведаюць ва ўсіх абласцях нашай краіны. І цікава, што кожны рэгіён лічыць яе сваёй. Сябры, гэта яшчэ большы стымул галасаваць за Валянціну Альшанскую. Наш сайт 3 беларусь.бай. А у лесе грибы зародили, а у лесе грибы зародили. Девки-бабы, по грибы ходили, девки-бабы, по грибы ходили. Одна девка в лесе заблудила, одна девка в лесе заблудила. Молодая по лесе ходила, молодая по лесе ходила.
у лесе грибы зародили, у лесе грибы зародили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. Девки-бабы по грибы ходили, девки-бабы по грибы ходили. На 8-м месцы хіт-парада гурт «Дразды» зноў пагражае паехаць ад нас дадому. І вось што ж вы, хлопцы, будзеце рабіць, калі гледачы сапраўды адправяць вас дадому, як тэст з чызкейкам? Канешне, у «Драздоў» ёсць яшчэ песні, але ж і гэтая пакуль не страціла сваёй пазіцыі. Далей у нас нязменная прыступка хіт-парада. Бабруйскі рок-гурт «Зямля каралевы мод» уладкаваўся роўна пасярэдзіне хіт-парада. І нейкія перастановы вакол музыкаў не надта турбуюць. 7-е месца. Слухаем. Ой, хмелю, хмелю, ты головоньку клоніць, а што моя волюшка робіць? Ой, ты хадзіў чараз 3 агароды, ой, не зрабіў я нікому ні шкоды, ой, не стаптаў я ні руты, ні мяты, толькі стаптаў свае новыя боты, толькі стаптаў свае чорныя боты, ходзячы да Марусь
бросил залеты хмель. Отчини ты, Марусица, двери, а то ж мяне ўжо камарыкі з'елі. Няхай цябе да собачанькі з'ядзяць, бо у мяне 3 казакі сядзяць. Один казак ты на дудачцы грае, а другі ды яму прыпявае, а другі ты яму прыпявае, трэці казак яе намаўляе хмель. Селицы были, ой, тут, ды горелицу пили. На что же я ходил, ды у тыя залеты? Где ж теперь взять изноў новые боты хмель? Мы абяцалі вам нечаканасці? Дык вось, атрымлівайце яшчэ адну. Гурт «Неруш» некалькі тыдняў так шпарка рушыў уверх, што мы чакалі песню на першым радку. Але ж на тое яно і колеса, каб каціцца. Сёння рэзка ўніз, ажно на 6-ю прыступку. Романтычнай баладзе Ганны Благавай тыдзень таму не хапіла ўсяго трошкі галасоў, каб апынуцца ў лідарах. Але пасля нечаканага ўзлёту здарыўся нейкі застой. Сёння толькі 5-е месца. Сябры, я спадзяюся, вы не раздумалі галасаваць за Ганну? Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матуле поклонюся я. Кланяюсь тебе, мама, что будила меня рано, больше не будешь, не будешь. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своему татулю поклонюся я. Кланяюсь тебе, тата, что пускав ты хлопца у хату, больше не будешь, не будешь. Кланяюсь тебе, тата,
А вось зараз у хіт-парадзе пачынаецца самае цікавае. Усім слабанервовым рэкамендуем назапасіцца валяр'янкай. І я нават ведаю, хто пабяжыць за ёй першым. Віталь Пракаповіч столькі тыдняў быў на другім месцы, а сёння ён па-за тройкай лідараў. Сябры, хутчэй ратуйце песню. Пры дарозе дзеўка жыта жала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала, у бяжалай крынічэнькі коніка пувала. Конік сівы воду піе, дороженьку чуе, а Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А Бог знае, Бог ведае, дзе казак начуе. А начуе казаченька у карчме на кроваті. Прийшла яго родна маці, кліча вячераті. Прийшла яго родна маці, кліча вячераті. Вечерай, моя маці, калі наварила, а я пайду вячераці, дзе дзяўчына міла. А я пайду вячераці, дзе дзяўчына міла. Утопіўся казаченька, шапочка всплывае, ходит девка по бережку, ручоньки ломае. Ходит девка по бережку, ручоньки ломае. Не ломай ты, девка, ручок, кольца, ты не мела медь, не будешь такого малойца. Ты не мела медь, не будешь такого малойца. Ты не мела медь, не будешь такого малойца. Вось яна, тройка лідараў. На трэцім месцы сёння ўсё шчымліва, романтычна. Рытарычнае пытанне «За каго я сохну?» звычайна турбуе ўсіх дзяўчат, а не толькі Яну Старцаву. Мне здаецца, гэтую песню нам пара ўжо спяваць хорам. За кого я вяну, прийде вечер.
приснился сон. Да мяне мой милый у тым сне пришел. А як я прочнулась, а яго няма. На правой рученьке малое дитя. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Ты думаешь, милый, что я пропаду? Я свое дитятко сама прокормлю дитятко, а я и буду жить. А ты, мой миленький, будешь век тужить. За кого я сохну, за кого я тону, за кого я сохну, за кого. Далей у нас месца нумар 2. Паўтараю, 2. А на ім і вось я зараз не ведаю, як вам пра гэта казаць. Я ўжо адчуваю, як хтосьці пачынае галасіць і рваць на сабе валасы і хутчэй лезці ў інтэрнэт ратаваць становішча. Сябры, толькі не паламайце нам сайт. А мы слухаем Сяргея Славянскага. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ты, зимка, зимовала, як ты, зимка, зимовала, ти людей не баловала. Зима лету и отказала, зима лету и отказала, что людей не баловала. Всіх була, а пранала, всіх була, а пранала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, пацанёшкам не лежали. А кап сеяли пшеницу, а кап сеяли пшеницу, яше всякую пашницу. І вось яно, першае месца. І вось яна, тая, у каго атрымалася немагчымае. Дакладна веру, немагчымае магчыма. А не, гэта не з нашай песні, а наша гэта Алена Грышанова. Віншуем, спяваем, танчым і працягваем галасаваць.
так дівчини, як тієї грати, стукне у окенце, як не чула мать. Не так дівчини, як тієї грати, стукне у окенце, як не чула мать. Вот твоя причина. Как ты разумала, но не открывала. Ты не причина. Вот твоя причина. Как ты разумала, но не открывала. Сябры, вось так размеркаваліся вашы галасы. Гэта было нечакана, але вельмі цікава. Дзякую вам за актыўны ўдзел у нашай праграме. І зараз лёс кампазіцыі зноў у вашых руках. Пасля такіх перастаноў удзельнікам хіт-параду яшчэ больш патрэбна ваша падтрымка. Наш сайт www.беларусь.бай. Мы сустрэнемся на наступным тыдні. А зараз вітайце новага ўдзельніка. Як кажуць, да хіт-парада дабралася цяжкая артылерыя. Саліст гурта без квітка Віталь Артыст дорыце вам баладу. Спадзяемся, гэта будзе цікава паслухаць. А мы развітваемся. Бывайце! А сыну мамкин ночку ночевал. А сыну мамкин ночку ночевал. А ночевавший дивный сон видел. А ночевавший дивный сон видел. А мамка моя найроднейшая, разгадай же ты таки дивный сон. С-под правой ручки сокол вылетал. С-под левой ручки реченька текла. Опа-па-па-па-па-па-пау. На-на-на-на-на-нау. Сокол там вылетал. Опа-па-па-па-па-па-пау. На-на-на-на-на-нау. Реченька там текла. Ой, сынку, сынку, молодый розум, твоим доме жена не жива. Жена не жива, сына родила. Жена не жива, сына родила.